Журавліны крык, частка 17. Цікавіўшыся новаю зброяй, Глечык падышоў да Аўсеева, і яны ўдвух пачалі даследаваць гэты трафейны кулямёт. Аўсееў чамусьці зноў стаў невясёлы і маўклівы, і нельга было зразумець, што рабілася ў яго душы. Дэманстратыўна, не прыкмячаючы Глечыка, ён паставіў на бруствер трафей, дзьмухнуў пыл і расчыніў затворную коробку. МГ-34. Апошняй мадэлі, буркнуў ён. У вучылішчы мы вывучалі. Хуткастрэльнасць велізарная, не раўня нашаму дзегцяру. Глечык уважліва глядзеў, слухаючы болей за сябе спрактыкаванага таварыша, і думаў, што той пакажа, як абыходзіцца з кулямётам. Але Аўсееў з незразумелай варожасцю закрычаў на хлопца: «А наогул, на якога д'ябла? Ты прынёс, ты і страляй». «Дык я ж не ўмею», — шчыра прызнаўся Глечык. «А чаму ты не хочаш?» Аўсееў помаўчаў, пашчоўкаў затворам і злосна гыркнуў: «Мне яшчэ жыць хочацца». Глечыку ён не хацеў казаць усяго, што разумеў сам. Таго, што з кулямётам куды больш небяспечна ў баі, чымся з вінтоўкай, што ў першую чаргу б'юць кулямётчыкаў, што цяпер яму не схавацца ў траншэю, бо Карпенка запатрабуе агню, і зноў Аўсееву прыйдзецца рызыкаваць галавой. Адразу чорным ценем азмрочыўся яго спачатку праяснелы настрой, зноў у голаў шабануў жаль, што, паддаўшыся нерашучасці і стоме, праспаў такую здатную для паратунку ноч. Трывожнае пачуццё асуджанасці ўсё больш ахоплівала яго, і Аўсееў, напружыўшы ўсе сілы розуму, узяўся шукаць выйсця. Ён прыкінуў, што калі перадаць кулямёт Глечыку і дамовіцца з ім, дык можна было б, прыкрываючыся ад старшыны рогам старожкі, па траншэі і канаве, як-небудзь прабрацца к лесу. Думалася яму, што напалоханы ў першай сутычцы Глечык можа пагадзіцца на ўцёкі, а ён паабяцае, што затым паможа знікнуць і яму. Таму, раптам перамяніўшы свае адносіны да маладога байца, Аўсееў па-сяброўску спытаў: «Слухай, хочаш кулямёт? Страляць я цябе навучу». «Ага, навучы», — згадзіўся Глечык і падступіў бліжэй. Аўсееў ужо крыяў ад першай удачы і ўзяўся тлумачыць, як зараджаць кулямёт, калі ад старожкі пачуўся строгі Карпенкаў голас: «Не хітруй, Аўсееў, тут табе не кірмаш таргавацца. Табе загадана, ты і выконвай». Звузіўшы на ветры злосныя вочы, Аўсееў з нянавісцю паглядзеў на старшыну і прыкусіў губу. «Сабака», — ціха сказаў ён праз зубы. «Фельдфебель, чорта лысага ты тут да вечара прытрымаешся, паб'юць як мышэй». Глечык з раптоўнай трывогай у душы зірнуў на яго, памаўчаў, прыкідваючы сэнс благіх слоў, і не паверыў таварышу. «Няўжо паб'юць? А мы з кулямётаў, ды ПТР ёсць». «З кулямётаў», — пагардліва чмыхнуў Аўсееў. «Прафан ты ў гэтых справах, невук зялёны». Глечык збянтэжана паціраў рукавом варанёную сталь кулямёта. Настойлівая ўпэўненасць Аўсеева ў благім урэшце ўстрывожыла і яго. Але хлопец не хацеў верыць у тое, бо ўжо звыкся з думкай аб іх удачы, і з кепскім проста не было сіл пагадзіцца. «Пшанічны вось змыліўся», — змрочна паведаміў Аўсееў. І, пэўна, зрабіў правільна. «Як змыўся?» — прастадушна здзівіўся Глечык, узняўшы на хлопца вялікія, чысцютка сінія вочы. «Так, махнуў тыл, і цяпер дзе-небудзь у абозе анучы сушыць». Глечык паныла змоўчаў, стараючыся зразумець таямнічае знікненне Пшанічнага. Як можна было пакінуць таварышаў, узвод, уцячы ў тыл? Гэтага Глечык, як ні стараўся, ніяк уявіць не мог. У галаве паўставалі неадольныя ў яго разуменні перашкоды для такога ўчынку. Загад камбата, які належала выканаць, гнеў таварышаў, которые ў такіх умовах
Нельга было стрываць, вечная ганьба трусасці, што разадрала б яго душу ўрэшце, такія далёкія, але ўладарныя паняцці, як прысяга і абавязак перад радзімай. Пакуль хлопец пакутліва меркаваў, Аўсееў адступіў у траншэю і пільна пазіраў на яго. Першы план паратунку праваліўся у самым яго пачатку, і цяпер хітры Аўсееў сцяміў, што прыдумаць яшчэ. Згаворвацца з Глечыкам было, відаць, марнай справай, бо хлопец ён недалёкі і цяпер трохі абстраляўся, пасмялеў і наўцёкі, пэўна, не згодзіцца. Не адважваючыся канчаткова раскрываць яму свой намер, Аўсееў усё думаў, пакуль грымотны голас Карпенкі зноў не ўстрывожыў увесь пераезд. К бою! Мімавольна падпарадкоўваючыся камандзе, Аўсееў хапіўся за кулямёт, палахліва кінуўся на сваё месца Глечык, а старшына уладарна і сурова распараджаўся далей. Свіст на прыцэл, танкі, Аўсееў па пяхоце, Глечык, гранаты к бою, замры, агонь па маёй камандзе. Зноў смяротная небяспека падступіла да пераезда. Удалечы, добра бачнай дарогі, на выездзе з вёскі, стрыхі якой ледзьве тырчалі з-за ўзгорка, паказаліся немцы. Гэта была вялікая, відаць, калона. Яна марудна пасоўвалася з некалькімі танкамі ў галаве. Над шэрым восеньскім полем, над скрыжаваннем дарог і далёкім лесам, за якім быў такі зманлівы для гэтых людзей паратунак, сумнаю смешкай бліснула нізкае сонца. Толькі на адзінае мгненне ясным прасветам слізганула яно па сырой гліне траншэі. Шэрай сівізне ржышча, полымем кранула рэдкае пажоўклае лісце бяроз, і гэта яго ціхая ласка вострым болем тугі працяла людскія сэрцы. Глечык скіраваў далячынь вінтоўку, асцярожна загагаў і патроннік патрон і ўціснуў плячо пашкрэбаны драўляны прыклад. Ён трошкі пабялеў, зябка ўздрыгваў і, каб суняць тую дрыготкую самоту, тужэй прыціскаўся да зямлі і мацней сціскаў ложа. Карпенка высунуў наперад цяжкую сваю сківіцу, у дзесятак маршчын сцяў нізкі шырокі лоб. Аўсееў зморшчыўся, нібы ад зубнога болю, і здзічэлым позіркам лыпаў па абшарах, шукаючы пэўна ратунку. У гэтым пакутным напружанні раптам незвычайна і дзіўна прагучала заўзятая свістава прыка. Эх, ярына зялёная, вышэй головы, тужэй дзягі, слухай байку. Глечык, якому за рогам старожкі не відзён быў гэты дзікаваты чалавек, аднак учуў яго і здзівіўся. Здзіўлена варухнуўся, брывамі зацяты заклапочаны камандзір нервозна вяртануўся к суседу Аўсею, а свіст, прыгарнуўшы да бока абшыты кірзай прыклад свайго ПТРа і сочачы за ворагам, казаў: «Ось, браткі, сядзяць у турме два басякі, аблаялі ўрадніка, вось і сядзяць галодныя, і пра жратву думаюць. Кажа адзін: давай, Ягор, зробім падкоп і ўцячом. Давай, згаджаецца Ягор. Пасля давай зломім замок і ўлезем хлебную лаўку. Давай, кажа Ягор, возьмем бохан і ходу. Давай. Схаваемся дзе ў падваротню і па чарзе. Я кусь, ты кусь. Ага, облізваецца Ягор, ты кусь і я кусь-кусь, я кусь і ты кусь-кусь. Як зараве, Піліп, во табе! І кулаком у рыла Ягору. Той завыў: ты ж сам два разы кусь-кусь. І давай яны біцца. Уляцеў надзірацель, разняў абодвух, у карцер, на адну ваду. Вось, можна смяяцца, жартоўна абвясціў свіст. Але і гэты раз ніхто не смяяўся. Карпенка не спускаў вачэй з калоны, якая ўсё расла і расла на дарозе. Ужо чуваць было, як дрыжала зямля ад танкаў, як ліскацелі іх цяжкія шырокія тракі. Пяхоты, здаецца, было небагата. Некалькі машын, а далей у калоне ішлі гружаныя аўтамабілі. Крыху не дасягнуўшы бяроз,
якраз на самым пагорку пяхота пасаскаквала з кузавоў і тут жа пачала разбягацца абапал дарогі ў няроўны мітуслівы ланцуг. Машыны спыніліся, і далей уніз пайшлі танкі, 3 грукатлівыя сталёвыя аграмадзіны. «Вітька!» — сярод наплыўшага густога грукату устрывожана крыкнуў Карпенка. «Глядзі, не спяшайся!» Свіст не спяшаўся. Недзе ўнутры яго маркотна заныла нядобрае прачуванне. Ведаў баец, пачнецца нялёгкае, але гэта на адзін толькі кароценькі момант. Хлопец адразу ж перайначыў сябе на звычайны зухавата-дзелавы настрой і сачыў за ворагам. Трохі засмучала яго, што танкі ішлі ў лоб. Хоць бы адзін крутнуў дзе ў бок, падставіў борт, і тады Вітька, напэўна, пранізаў бы яго. Але яны ішлі прама, але дарогі, не спраўляючыся за імі і адстаючы, разгортваўся ланцуг. З сярэдзіны пагорка пярэдні танк, не спыняючыся, грымнуў стрэлам. Над пераездам нешта фыркнула, і ззаду ў полі скалануў зямлю выбух. Другі снарад ударыў чыгунку перад траншэяй байцоў. Байцоў аглушыла, абдало пылам, зямлёй, кіслым смуродам тротылу. На лініі ўздыбілася некалькі вывернутых з насыпу шпал. Задраўся ўгору сагнуты канец перабітай рэйкі. Пагойдваючыся і пакалыхваючы гарматамі, танкі ішлі ў лагчыну, а пераезд маўчаў. Пярэдні ўжо набліжаўся да абгарэлых транспарцёраў, дасягнуў іх, сапхнуў канаву, пакінуты матацыкл і павярнуў крыху, каб абысці завернутую поперак дарогі машыну. І тады, без каманды Карпенкі, але вельмі ў час, звонка грукнула свістава ружжо, і танк адразу стаў. Яшчэ нічога не было відаць, ні дыму, ні полымя, але збоку ўжо адскочыла накрыўка люка, з якога бы тараканы са шчыліны кінуліся на дарогу чорныя танкісты. Старшына даў першую чаргу, і пераезд азваўся беспарадачным грукатам. Яшчэ праз хвіліну ўвесь гэты восеньскі панылы абшар напомніўся бязладным грымотцю стрэлаў. Трапіўшы пад кулямётны абстрэл, пяхота ў полі залягла і адкрыла па пераездзе агонь. Другі танк асцярожна пасоўваўся па дарозе, адпіхнуў у бок транспарцёр і, прыпыніўшыся, навёў гармату. «Лажысь!» — галасіста крыкнуў Карпенка, і не паспеў яшчэ яго крык патануць у грукаце бою, як страшэнныя сілы выбух чорнай земляной хмарай накрыў пераезд траншэю, людзей, старожку. Калі пыл дзьмула ветрам, стала відаць, што ад той дарожнай будыніны разляцеліся ў бакі кавалкі дошак, тынкоўкі. Ад даху не засталося і следу, а ў тым месцы, дзе некалі была грубка, курылася вялізная варонка з мучніста-мяккай зямлёй. Пераезд змоўк. Здавалася, нікога жывога ўжо не засталося ў траншэі. Аднак у самым канцы яе мільганула зацярушаная пяском постаць свіста. Ён ухапіў ружо і роспачна злосна вылаяўся. Яго улюбёная зброя, якая не раз ужо выратоўвала людзей з бяды, недарэчна пазірала з бруствера кароткім перабітым ствалом. «Старшына! Братка! Што нарабілі гады паўзучыя? Ах, чортавы вырадкі!» — лямантаваў свіст, без патрэбы ляпаючы затворам сваёй сапсаванай зброі, і тады з акопа узнялася збялелая ў твары дзіўна павольная і расслабленая постаць Карпенкі. Невідушчым позіркам змярцвелых вачэй старшына паглядзеў на дарогу. Дакрануўся рукой да разбітай галавы, з якой на плечы шыняля, на бруствер і прыклад кулямёта лілася густая, неўтаймаваная кроў. «Свіст! Не пушчаць!» — слабым дрыготкім голасам выкрыкнуў ён і паваліўся ў траншэю. Свіст кінуўся да яго, мінаючы Аўсеева, які, уцяўшы голас у плечы, курчыўся ў ячэйцы. Бранябойшчык падхапіў старшыну, прыўзняў яго,
Той цяжка задышліва соп, круціўся галавой і асіпла прасіў: «Танкі, танкі, бі, не спазніся!» Ён не ведаў, што біць танкі ўжо не было чым, і свіст яму не сказаў пра гэта. Крывавячы свае рукі, бранябойшчык пацёртым у кішэні пакетам перавязаў яго галаву са зліплымі ад крыві валасамі, выслухоўваўся ў грукат бою і недарэчна супакойваў параненага. «Нічога, нічога, ты ляжы, ляжы!» Пасля баец ускочыў траншэю, працяты благой думкай, што немцы ўжо побач, а іх засталося ўсяго двое. Але ў гэты час збоку ад руін старожкі забахалі стрэлы глечыка. Свіст узрадаваўся і схапіў кулямёт старшыны. Немцы ў полі пакрысе перабягалі ў нізіну, а два танкі вельмі асцярожна, адзін па правым баку дарогі, другі па левым, мінулі транспарцёры і набліжаліся да мастка. Кулі з іх кулямётаў секлі зямлю, чыгунку, быльнёг, верашчалі ўвысі, рыкашэцячы ад рэек. Разрывы і стрэлы поўнілі наваколле грымотным, жахлівым стогнам. Свіст быў чалавек дзеяння. Не ў яго характары было разважаць і думаць, нават у спакойны, здатны для гэтага час. Цяпер ён бачыў, што, прарваўшыся на пераезд, танкі падушаць іх у траншэі і нікім не затрыманыя пойдуць далей да лесу. Адзінае месца, дзе можна было іх затрымаць, гэта на мастку, абапал якога ляжала гразкая балацявіна. Гэтая думка імгненна ўзнікла ў яго галаве, калі пярэдні танк быў ад мастка ў якіх 50 кроках. Бранябойшчык кінуў кулямёт і, бегучы ў свой канец траншэі, крыкнуў усё яшчэ скурчанаму ў ячэйцы Аўсееву: «Давай кулямётаў, прыкрый!» Ён ухапіў абедзве рукі дзве цяжкія супрацьтанкавыя гранаты, на локцях і каленях вылез з акопа, пераваліўся цераз бруствер, ускочыў, прыгнуўшыся, разы 3 сігануў да чыгункі і кульнуўся ў выбітую снарадам варонку. Там ён агледзеўся. Танкі ўсё ішлі, б'ючы з кулямётаў. Кулі коратка, люта фыркалі над самым насыпам. Ён трошкі марудзіў, цяжка дыхаў і збіраўся на апошні рашучы скачок. Разбіваючы сырую зямлю, наўскасяк ад шпала ў канаве прабегла чарга. Вжык, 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 і на абочыне застаўся роўны ланцужок чорных плямак адмецін. Свіст ускочыў і, што было сілы, кінуўся ўніз пад прыкрыццё невысокага дарожнага насыпу. Пасцягае яго ўсё ж сцебанула. Пасцягне ўсё ж яго сцебанула. Баец адчуў, як пацёк да калена гарачы ліпкі струмень крыві. Але боль быў невялікі, і баец не зважаў на яго. Прыгнуўшыся за насыпам, на каленях і локцях ён кінуўся да мастка, на які, замарудзіўшы ход, быццам конь, які абнюхвае трываласць апоры, ужо выходзіў пярэдні танк. Удушлівая горыч перахапіла дыханне ад стомы, і ў грудзях разрывалася сэрца. Яны сышліся якраз на мастку, ушчэнт змораны, паранены баец і гэтае грымлівае кражастае страшыдла. Свіст, слаба размахнуўшыся, адну за адной шпурнуў пад гусеніцы абедзве свае цяжкія гранаты, але сам ні схавацца, ні адбегчы ўжо не паспеў.